Што будзе, калі Мікіце Мелказёраву адсекшы галаву? Што? Яна яшчэ 2 хвіліны будзе крычаць 2020. Клас. Гэтка наш жыццё малінамі, па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і сёння мы прадстаўляем вам вялікае і вельмі цікавае інтэрв'ю з комікам Сашам Калінкіным. На жаль, у Сашы вельмі дарагое захворванне, называецца СМА. І кейс гэтага чалавека, ён пра тое, што ў родной краіне, у Беларусі, яму не дапамаглі. А тут, у Польшчы, людзі гатовыя патраціць на яго здароўе прыблізна 750 тысячаў еўра. Дзякуй Богу, Саша больш за фрэйм свае хваробы, таму мы будзем размаўляць яшчэ пра беларускі гумар, и семейное житё. Слава Украине, живе Беларусь, начинаем глядеть. Скажи мне, пожалуйста, как ты в Польше проходил собес на инвалидность? Как это было? Так, ты шутки мои посмотрел, окей. Я готовился, да. Ну, это шутка, это гиперболизировано. Ну, то есть, это реально было так, что тебя вызывают на это собеседование. Ну, ничего особенного. Ты приходишь, у тебя задают такие банальные вопросы. Как вы себя чувствуете? Как вы лечились? Насколько прогрессирует ваше заболевание? То есть, ничего особенного. Не было такого, что я пришел, и они такие там какие-то серьезные вопросы задавали. Все банально, ничего особенного. Слушай, ну, действительно, все происходит очень, действительно, буднично. При том, что это супердорогое лечение. Ну да, довольно смешно, потому что я боялся, что я иностранец, иммигрант, и они будут говорить какие-то такие штуки, что типа тратим такие огромные деньги на гражданина чужой страны. Я боялся, вообще польские националисты узнают. Думаю, пожалуйста, хоть бы польские националисты не узнали об этом, потом где-нибудь поймают, пизды дадут, скажут, вы что, охренели, на кого? Вы на это тратите 750 тысяч долларов в год? Ты когда-нибудь думал о том, что ты начнешь фандрайзинг, или не знаю, как это называется, на этот $1 000 000, чтобы себя вылечить как-то? Там заработал $1 000 000 на своем горбу, можно говорить. Да. Я на своем горбу. Сколько ты зарабатываешь? Да на горбу $1 000 000 в год. Это вообще случайно было. Просто нужно было сходить к неврологу, там какие-то определенные препараты выписать. И она говорит, так а в Польше уже есть программа лечения. Не хотите ли? Я такой, в смысле, не хочу ли я? Я говорю, я гражданин чужой страны, имею ли какое-то право? И она объяснила, что то есть на программу лечения может попасть абсолютно любой человек, который легально находится в Польше, платит налоги, имеет страховку. В целом, наверное, и все. Самое смешное было, когда я спрашиваю, а что я буду за это должен? Они такие, ничего. Я думаю, сейчас скажут, с Польши выезжать вам нельзя. Прикинь, Польша финансирует белорусских змагаров. Кукловоды. Да, по-своему, да. По-своему, да. Или это вклад в белорусский стендап. Либо так. Объясни, пожалуйста, ты очень бодро рассказываешь про очень страшную вещь. Как это тебя ограничивает, твоя болезнь? И что это вообще по ощущениям? Что-то похоже на вот эту вымученную белорусскую беспомощность. Мне кажется, это вот так. Когда ты не можешь ничего сделать. Но представь, что ты не можешь встать со стула сам. Ситуация такая, что там разные участки, насколько я понимаю, могут поражаться. Верхние конечности, нижние. Но у тебя там бедра, условно говоря, там мышц нет. У меня нету здесь мышц практически. Ты в наколенниках где-то ходишь, да? Да, они помогают согревать мышцы. Тут практически нет мышц. Тут, на спине. Ты любишь ездить на море, там на пляже полежать? Не очень. Окей, допустим, люди. Давай скажу тебе, что когда-нибудь на море постоять. Ты на пляже. Я чисто еду. Я просто стою на пляже, потому что я даже не могу встать с земли. То есть у меня сейчас такое состояние. То есть в 13 лет начался прогресс заболевания, и примерно там уже к 18, может, даже раньше, не помню, может, к 16 я уже не мог самостоятельно встать с земли. То есть я вообще не могу, мой самый большой страх, что я когда-нибудь зимой упаду и замерзну нахрен где-нибудь. То есть довольно тяжело встать со стула. Если вот так, я со стула не встану. Мне нужна какая-то опора, чтобы я еще мог опираться. У Саши Ивулина, когда он снимал большой видос про комиков, посмотрите, пожалуйста, Сашин видос, про Сашу в том числе, и подпишитесь на его канал. Там показано, как ты встаешь. То есть я понимаю, что Ивулина разрывала. Фильм ужасов. Это было тяжело. Но я же правильно понимаю, что
при этом жалость это худшее, что ты хочешь получить. Я даже думал идти ли к тебе на интервью, потому что я все-таки комик. Я хотел бы, чтобы люди узнали обо мне с профессиональной точки зрения и увидели мой концерт на эту тему, где я, может быть, отчасти грустно, но на грустную тему весело шучу и рассказываю эти штуки. Слушай, естественно, а кому хотелось бы? Я вообще ненавижу вот эти штуки. Я вообще не позволяю при себе, либо ты шутишь, мне нравится вот этим комики, что они не жалеют тебя, не уничтожают прямо. И мы, когда, находимся среди комиков, там столько накидывают про мою болезнь, про какие-то там вот эти штуки, что умираю, там еще что-то. Потому что жалость, а чем она поможет? Мне от этого легче не будет. Жалость – это как будто бы унижение человека или какое-то отношение другого. Я хочу, чтобы ко мне относились так же, как и ко всем остальным людям. А жалость – это чувство, которое, грубо говоря, делает тебя немножко другим в отношении к собеседнику. Это часть меня, от которой я не могу отказаться. Я не могу не шутить про это, я не могу не говорить про это, потому что это моя жизнь. Неприятно ли это, когда тебя ассоциируют только с этим? Возможно, неприятно, а я по-другому не могу. Это часть меня, я такой человек, я от этого никак не могу отделаться. Конечно, когда везде будут писать и ассоциировать меня вот комик со СМА, не хотелось бы этого. Поэтому я и говорю, что я и думал, идти ли к тебе или не идти. Я хочу, чтобы меня ценили за мои какие-то профессиональные качества, но я пока еще не дорос до этого, я стремлюсь к этому, поэтому... Можете считать меня кем угодно, только ходите, пожалуйста, на концерты. Можете считать меня инвалидом, комиком со СМА, но приходите на белорусскую комедию, пожалуйста. Пожалуйста, на Инстаграм Саши, он будет здесь выведен. И есть сообщество белорусских комиков, как вы, в изгнании называете? Беглых белорусских комиков, пан стендап. Очень крутая ситуация. Слушай, почему ты долго не шутил про это и говорил людям, что меня сбила машина? Это что за форма психологической защиты? Я думаю, это скорее... оберегание людей, вот эта белорусская штука, боязнь сделать неудобно другому человеку. Ты представь, вот мы с тобой первый раз знакомы, я говорю тебе, ты спрашиваешь, что с тобой? Я говорю, у меня рак. И ты что? Ты напрягаешься. Когда человека спрашивают, как дела, ты не хочешь услышать какие-то вещи про его проблемы, про загруженность. Я думаю, чаще всего спрашивают это, из вежливости. И поэтому я всегда, если в жизни ты говоришь об этом, как объяснить человеку, что у тебя довольно серьезное, смертельно опасное заболевание, проброс, и потом не разговаривать об этом. Слушай, ты ведь, насколько я понимаю, специфику твоей работы, юмор имеется в виду, комедийный, то ты должен выйти на сцену и в первую минуту отшутиться. Если что касается сцены, почему я об этом долго не рассказывал, потому что я не был готов с профессиональной точки зрения сделать это качественно, сделать это круто. Я хотел бы написать на эту тему сольник, что я сейчас и делаю и в процессе. То есть я бы не хотел выйти и сказать... вот у меня СМА, что-то пошутить минутку и пойти дальше, потому что, это не про это. Это довольно серьезная штука, про которую хочется говорить, про которую хочется рассказать, чтобы люди знали, просветить немножко, чтобы люди знали про проблему, что есть такие люди, которые зачихают, увядают и не имеют какой-то помощи. Поэтому изначально... Еще плюс был какой-то страх рассказать про это в том плане, что это довольно тяжелая тема, и когда ты не суперпрофессиональный комик, ты не можешь войти в эту тему. Но когда ты начинающий, условно, журналист, ты же не можешь делать серьезную документальную работу на тему СПИДа или еще чего-то. Это так и работает. Я боялся, я не говорил, потому что я знал, что я не подыму эту тему. Слушай, у тебя до этого, у тебя есть проверочные концерты, ты выходишь, и это сохраняется. Ты должен объяснить, что с тобой, да? Почему тебя подняли на сцену? Сейчас я уже это делаю. То есть, начиная, может быть, с декабря я уже пишу и рассказываю, и объясняю, да. То есть, обычно я как делаю? Обычно я рассказываю о каких-то нейтральных
2-3 минуты для того, чтобы люди успокоились, расслабились, посмеялись, а потом уже вхожу. Я правильно понимаю, что это механика просто человеческого восприятия, да? Что когда выходит человек, и все такие, ну, с ним что-то не то. Нужно объяснить, да. Когда ты выходишь на сцену, ты должен объяснить, почему ты это говоришь или почему ты так делаешь. Слушай, я, насколько понял, по тем интервью, которые есть в Ютубе, тем не менее, ты довольно часто падаешь. Или это мне... Ну, то есть да, есть такая штука из-за заболевания. Она влияет на нейроны, которые отвечают за передачу нервного импульса от позвоночника к мышцам. У меня была такая штука, что у меня вот этот импульс пропадает, я иду, я просто как мешок могу вот просто упасть. То ты был вертикаль, и все, горизонталь, да? И упал. Ага. Объясни, пожалуйста, вот предыдущий раз, когда ты упал, как это все происходило? Как тебя поднимали? По-моему, это с женой было. Поэтому как бы моя жена уже профессионально знает технику становой тяги, как меня поднять. Это было где-то около дома. Просто шел. Для меня это буднично. Просто шел, упал. Жена поставила сумки, мы шли с пакетами. Там что-то люди уже какие-то кипишуют, там помочь. Она говорит, нет, все спокойно. Мы поставили. Она... Ну, то есть, как мне нужно поднимать, чтобы я... Ну, то есть, если у меня нету здесь мышц, мне нужно поднять полностью вертикальное положение, чтобы я стоял. Моя жена присаживается, обнимает меня вот так, и мы вместе встаем, и она встает. Вот так? Да, то есть вот так. Как? Угу. Ну, она встает, и как бы так происходит. Сколько вы с женой? Так, тут как бы главное не ошибиться, потому что... Опасная тема, да? Опасная ситуация. Ну, все, я уже задумался на 2 секунды, все, мне уже хана. 8 лет. Как она реагировала на твой диагноз? Ну, изначально я, опять же, не говорил об этом. Ну, то есть, когда ты знакомишься с человеком, ты же не знаешь, там, подходите, как будут ваши отношения. Пока это не зашло, какие-то серьезные отношения, я не рассказывал, как отреагировала. Слушай, да она, по-моему, сильнее меня. Как бы, не знаю, ей нужно памятник поставить. Я думаю, что сложнее всего не мне в этой ситуации, а моей жене. Ну, ты представь жить со мной. Ты просыпаешься, тут лежит Саша Калинкин. Ты просыпаешься... И, в общем, ты прикинь, вот Саша, я не знаю, ей сложнее всего перед тем, как сделать предложение, перед тем, как мы разговаривали, я предупредил, ты понимаешь, на что ты подписываешься? Ты будешь жить со мной. Ты понимаешь, что мне может стать хуже. Ты понимаешь, что... В этом плане я довольно эгоистичный, потому что мне нужно уделять внимание, Поэтому она приняла это, она была готова, и ей большой респект за это, так сказать. Скажи, пожалуйста, технический вопрос и профессиональный. Как мы займемся сексом? Да, есть же стереотип, да? Ты говорил, что после концертов к тебе подходили и задавали питание. Я не знаю, это правда или нет? Да, мне задавали просто, как ты срешь. Я думаю, нормально. Да. То есть, насколько я понял, пока готовился, что СМА никак не влияет на половую функцию. Да, мне даже в концерте есть шутки по этому поводу, что, иронично, но пенис – это не мышца, а вена, которая наполняется кровью. Прикинь, как это иронично. Как будто бы где-то сверху в космосе или Господь Бог, не знаю, он такой говорит, член трогать – это уже богохульство какое-то. Он такой, говорит, все, что угодно, пускай не работает, но пенис, пожалуйста, оставьте. Поэтому... Некоторые спрашивают, как вы сексом занимаетесь? Я думаю, а как? Мне же не нужно догнать жену, прежде чем сексом заняться. Нормально. Есть же много поз, в которых занимаются сексом. Стоя, например, можно заниматься. Это, кстати, интересная тема в плане, насколько люди у нас, не разговаривают об этом и не понимают, что там у людей с какими-то физическими ограничениями тоже есть секс. Угу. А когда есть рядом жена, все понятно. Она как бы это все приняла, она все это знает. Нет такого, что она приняла и такая, все, она мне мотивирует, там, помогает как-то. Безусловно. Что происходит, когда жены рядом нет? Ты просто рассказывал какие-то жесткие истории, что там, нет, денег нет, чувак, лежи дальше, там, типа того. Это юмор или это правда? Нет, правда было. Самые трэшовые истории про то, как ты пробовал подняться где-нибудь. Вот самая трэшовая, наверное, история, когда я зимой где-то в Минске пролежал в снегу
на морозе около 20 минут, и ко мне никто не подошел, потому что люди думали, что я пьяный или что там я какой-то наркоман. И это было страшно, потому что я думал, что вот еще какое-то время, и я либо получу обморожение, либо, это было, еще было очень обидно в том плане, что, будь человеком, спроси, окей, подойди, спроси, я пьяный, пошел ты дальше, почему ты проходишь мимо? Вот это была какая-то обидная штука в том плане, что почему люди не остаются людьми, а проходят мимо. Это было, наверное, самое трэшовое. Как этот кейс характеризует белорусов? Затюканность. Мы настолько затюканные, что мы боимся просто подойти и спросить человека, как ты себя чувствуешь. Ну, что там такое? Я никогда не прохожу мимо. Даже если это алкаш, если человека пахнет алкоголем, я подошел, спросил, как он себя чувствует, если ему комфортно лежать, летом, лежи. Если человек, это зимой, какой бы он ни был человек, он там выпил, может, он алкоголик, но это не значит, что он должен здесь умереть. Затюканность, вот эти шоры, из-за которых у нас есть, мы боимся друг друга, боимся смотреть друг другу в глаза. Ты заметил, как вообще белорусы даже не смотрят в глаза? Вот так. Куда-то, в пол. Параллельно. Мы боимся разговаривать с друг другом, мы боимся улыбаться друг другу. То есть, что ты смотришь? Говорит о том, что у нас еще не супер взрослое общество. То есть, я говорю, в Польше такой проблемы нет. У меня много раз было, когда я падал в Польше, буквально там... если там не оживленная улица, там было время, что долго подходили, а вот так даже я не успевал кого-то попросить помощи, люди уже сами подходили и там как-то помогали или спрашивали, как помочь. Как бы такая штука. Да, 2020-го ти цікавився політикою? На жаль, не. Які емоції ти відчуваєш до людей, які пакавалі себе на Крестіна? Жаль, што гэтыя людзі не ведаюць, якая можа быць паліцыя. Яны не ведаюць, як гэта, калі людзі ставяцца да цябе з павагай, не баяцца цябе, ставяць цябе ў прыклад і могуць проста вось так на вуліцы падайсці і паразмаўляць. Жаль, што яны не ведаюць, як можа быць па-іншаму. Колькі разоў ты галасаваў да 2020-го? Один. За Лукашенку. Першыя свае выбары з прафсаюза прыйшлі, сказалі, што калі хочаш патрапіць у клуб метро і бескаштоўны квіток, то трэба прагаласаваць датэрмінова. Вось я прагаласаваў, можна лічыць, што за Лукашенку. За ўваходку і за коктейль? Здрадзіў родзіны за коктейль Куба Лібра. Ці будеш ты галасаваць у Новай Беларусі? Слухай, хацелася, што было у нас у Новай Беларусі, як у Швейцарыі, чтоб мы размаўлялі толькі о пагодзе і аб тым, што бабёр выйшаў на трасу і перакрыў дарогу на 3 гадзіны і не галасаваць. Хацелася бы, што было так. Навошта сярэднестатыстычнаму беларусу цікавіцца палітыкай? Каб не было новага Лукашэнкі, каб не было катавань, каб не было 20-го году, каб людзі жылі ў дастатку і іх паважала свая краіна. У 2020 годзе трэба было ўсё рабіць не з кветачкамі? А можна жартам адпавесці? Можна. Што будзе, калі Мікіце Мелказёраву адсекшы галаву? Што? Ён яшчэ 2 хвіліны будзе крычаць 2020, 2020. Клас. Я не ведаю. Я вельмі агрэсіўна настроены. Але што ўжо зробіш? Уже нічога не зробіш. Ага. Як будзе наступны раз? Так, як захацяць і будуць рабіць беларусы. Чаму беларусы крутыя? Дзесьці казаў, што мы умеем аддаваць чалавеку, які побач, бліжняму больш, чым сабе. З аднаго боку гэта крута, з другога гэта нам замінае. Калі гэты трындзец скончыцца? Калі мы пачнем браць адказнасць за сваё жыццё, вось тады. Ёсць яшчэ жарты пра мяне? Так. Давай. Мікіта бярэ інтэрв'ю спартоўцаў, палітыкаў, музыкаў, але дагэтуль не ўзяў інтэрв'ю свайго лагапеда, хаця да яго павінна быць больш пытанняў. Прикольна. У Мікіты няма сапраўдных сяброў, таму што ніхто не можа патрымаць яму валасы, калі ён рыгае. Да, клас.
Ну, такая. Мне яна не вельмі падабаецца. Ну, такая, на троечку. Давай. Мікіта не дрочыць, потому что на Pornhub няма катэгорыі беларуская. Хорошая. У інтэрв'ю каналу «Толк» Мікіта распавёў, што вёў статыстыку жанчын, з якімі займаўся сэксам. У гэтым спісе іх больш за 50. Тут я ніякіх прыколаў не выдумляў. Мікіта сам нармалёва накінуў. Зараз зразумела, чаму Міністэрства інфармацыі Беларусі прызнала канал «Жыццё маліны» экстрэміскім. Таму што мелказёраў то яшчэ ёбар-тэрарыст. Скажи мне, пожалуйста, для чего человеку с твоим диагнозом 9 августа выходить на улицу? А какая разница, какой диагноз? Ну, типа, чем я отличаюсь? Я говорю, это про то, что я хочу быть таким же членом и ячейкой общества, как и все остальные. Но, типа, объективно, если так задуматься, то это было даже больше нужно мне, ну, грубо говоря, потому что люди с какими-то проблемами и ограничениями – это люди, которые больше всего не в безопасности. И если, ну, условно, у нас в стране ничего не поменяется и дальше, и вот в такой ситуации, то такие люди будут просто прозябать, погибать, они предоставлены сами себе. Я бы хотел, чтобы у нас было другое общество. Я хотел бы, чтобы у нас люди не оставляли человека в беде. Я хотел бы, чтобы государство помогало людям с инвалидностью. Поэтому как бы для меня это был вопрос как бы своей выживаемости, вопрос будущего. Ну, типа, я хочу жить в нормальной стране. Как все развивалось? Ты про что? Как тебя задерживали? Элегантно. Элегантно. Да никак. Стандартная ситуация, как мы пришли за женой на участок, вышел какой-то сотрудник милиции, сказал, что не будет вывешиваться протокол. Я там его снимал, какие-то умные вещи пытался сказать, типа, что я имею у вас право снимать, это не правонарушение. Ну и приехал ОМОН с двух сторон и крикнули «пакуем». Меня быстро запаковали. И еще мне понравилось, что я такой... занял такую позицию, я думаю, ну, ах вы твари, типа, я думаю, хорошо. Но тогда я буду максимально изображать себя, типа, беспомощную. Ну, они, естественно, что они, кабаны, меня быстро завалили, я лежу, и они такие, а что ты упал? Я говорю, да у меня проблемы со здоровьем, группа инвалидности. Они такие, покажи, докажи. Я показываю удостоверение, и они такие, поднимайте его. И я максимально, как мешок, расслабился. Они что пытаются, в итоге они просто меня взяли с одной стороны за руки, с другой стороны за ноги, вот так несли в свой микроавтобус и как говно туда закинули. Вот так это было. Но, опять же, я говорю, я в шоке от своей жены. Прикинь, насколько героичный человек. Это было начало протестов, это был первый день. Тогда еще не так жестко избивали, и тогда еще не было такой люти. Это еще не было 9 вечера, когда началось все на площади, стеле, да. На стеле, да. И они сказали, типа, девушек, вы можете идти. И жена сказала, нет, я с ним поеду. Говорит, ты больная? Ты больная? Говорит, я с ним поеду. Я говорю, ну смотри. Ну и в итоге сначала я был отдельно в микроавтобусе, меня там немножко побуцкали. Побуцкали? На сланге фанатов побили. Ага. Немного. Ну как, не, ну типа, если сравнивать с тем, что какие люди потом приезжали, то мне гладили. Типа, я не говорю, не хочу жаловаться, говорю, что меня там, господи. Так, немножко пригладили, спросили, сколько мне денег заплатили. Самый прикол был, не знаю, я, по-моему, где-то это рассказывал, что жена перед тем, как мы пошли, сказала, слушай, ну, посмотрела какие-то видео, говорит, а давай купим маску плавательную большую, чтобы защищаться от газа, потом бинты, возьмем теплые носки. У меня в портфеле лежало две огромных плавательных маски, бинты, и менты такие, типа, а это зачем? Я говорю, на Минское море собирались. И они такие, сейчас ты, сука, у меня поплаваешь на Окрестино. Ага. У вас было перенаселение в камере, да? 36, наверное, человек, что такое. Ага. И как? Хочем входить в эту грустную тему? Ну как? Ну... Не, просто мне слушай, я понятное дело, что я хочу выйти на какой-то... Да, блин, ну типа я настраивал себя, ну типа я знаю их прием. Как это происходит? Они тебе... единственное, что могут забрать в тюрьме, это твою волю и твою надежду. Поэтому, когда я приехал туда, я сразу морально был готов, что я там надолго. Типа я там на 15 суток, и, может быть, больше. И я себя так настроил, мне было окей.
С точки зрения условий, ну, я жил в медобщаге в Могилеве. Там, как бы, извините меня, у нас туалеты были примерно такие же, тоже дырка, как бы. Ну, не кормили, ну, господи, ну, не кормили, ну, не кормили. Самое тяжелое было это то, что они забирали Надежду, говорили каждый раз, что мы вас выпустим, но потом не выпускали. И кислорода не хватало. Вот это было страшно, потому что мы лежали... У нас было, может, 36 человек, камера четырехместная. И они еще кормушку закрывали специально, чтобы кислород не проходил. И мы лежали, ну, грубо говоря, на полу, потому что там холодный разряженный воздух, и типа дышали этим воздухом. Вот это самое было тяжелое. И у меня есть прикол, где-то говорил, спасибо большое Александру Григорьевичу, что нас не кормили. Потому что, ну, представь 36 взрослых мужиков, которых покормили в маленькой душной камере, которые сходили в туалет. Прикинь, что бы это было. Поэтому я благодарен, что, типа, этого не было. Ваш диалог с судьей действительно был таким трагикомичным, как ты его подаешь в своем стендапе? Плюс-минус, да, немножко гиперболизированным. Как было? Нас судили прямо там, на Крестина, привели, судья зачитывает протокол, и, ну, говорит, там, вот, вы подписали протокол, что вы там убегали, оказывали активное сопротивление. Типа, ну, я смеюсь и говорю, ну, типа, я, ну, не мог физически это сделать, это было лето, я поднимаю шорты, показываю, типа, вот у меня, ну, типа, нет мышц, у меня группа инвалидности, я не мог физически это делать. И она была в небольшом ступоре, потому что это была первая ситуация, и они не знали, что делать. И они выгнали меня на коридор и что-то решали со следаком, что со мной делать. Потому что я не подхожу под их классификацию вот этих протоколов, которых они напечатали. И что в результате? В результате, по-моему, меня на следующий день одного из первых, очень сильно еще удивлялись все, выпустили. Выпустили на третьи сутки, по-моему, ну, на машине куда-то, чтобы никто не видел, вывезли и там подальше где-то от Окрестина высадили. Просто из-за того, что не смогли придумать формулировку? Во-первых, наверное, да. Во-вторых, наверное, потому что, типа, они понимали, что... Да, не знаю, это уже их проблемы. Чего. Ну, выпустили, я рад, что выпустили. Я не знаю, как бы я вот пережил этот момент, когда этапируют, когда нужно ласточки стоять там, или на коленях, они, наверное, меня там таскали. Был прикольный момент, когда... У меня, кстати, в камере был Дима Дмитриев, журналист, не помню, как его, какой-то он журналист, бывший полковник милиции. Он там научил как разговаривать, не товарищ, а гражданин-начальник, вот эти все штуки. И когда нас переводили с первой камеры на третий этаж, я говорю, гражданин начальник, можно вопрос? Нет, нельзя. Я говорю, ну, очень важный вопрос. Нет, типа, нельзя. Но и в итоге, когда они сказали, бегите, и типа на третий этаж, я такой, ну, извините. Ну, я просто в своем темпе, как на разминке, как Бьерн Далин этими лесенкой начал медленно подниматься, и, ну, типа, они в итоге начали кричать, помогите своему товарищу, занесите, и меня несли вот так вот. Я по каждой ступеньке ногами вот так вот бился, и меня мужики несли на третий этаж. А самое страшное, что было, самое страшное, это момент, когда нас вывели на улицу подышать воздухом, и там собрали, наверное, 4 камеры или сколько-то. Это был день, когда похолодало, и там был парень в трусах, избитый, в трусах, без носков, без куртки какой-то, и очень сильно избитый был. И было тяжело, ну, то есть видно, что он был замерзал, и мы давали ему, у меня были теплые носки, мы давали ему носки, чтобы он, типа, на руки надевал, на ноги, и у меня была байка, мы передавали по кругу байку, мы грелись вот так, как пингвины, стояли, типа, знаешь, ну, по кругу, и мы вот так грелись, ну, типа, это было прям вот самый момент, когда еще сверху стояли, мы слышали крики, там, типа, поддерживали, кто-то подходил к Окрестина, там, отпускай, слышали выстрелы, не понимали, что происходит, и сверху ходили люди, автоматчики в балаклавах, и вот тогда я думал, что, ну, возможно, ну, типа, возможно, нас здесь даже и порешают. Не СМА тебя добьет, да? Да, я думаю, было бы очень обидно. Было бы очень обидно, да. Я называю тебе человека з беларускай медыйнай прасторы. Давай. Ты мне кажаш, з якім шоу, сіткомам, серыялам, фільмам ён у тебе асацыюецца. Добра? Давай. Слава Камісаренко. 8 миля Эминем. Чаму? Ну, зрабіў сабе сам, усё это перамог там. Прикольно. Павел Латушка. Опенгеймер. Чаму? Ну, таксама быў на пачатку цёмнай стараны, потым зразумеў, пачаў вырашваць гэтыя праблемы. Валер Цапкала.
Есть такі ужастик «Поворот не туды». Святлана Тихановская. Сериал «Отчаянные домохозяйки». Нехай будет так. Окей. Янки, доброволец. Помнишь фильм с Дольфом Лундгреном, там «Универсальный солдат»? Мне Мне сдается. подается, что у Дольфа Лундгрена все универсальные фильмы. Окей. Зенон Поздняк. Ну, тут просто «Агент 007». Дарья Домрачева. «Брат». Наталья Качанова. Я не пойму эту назву фильма. Это фильм, где улюбленные не могли докрануться один до одного. Не памятаю назву. Где улюбленные вельми были закоханы, але не могли быть разом. Мне здається, вроде я нешта памятаю про хваробу, да. Ну, Я не так, показываю фильмы такие пешеные. Я на бедный не может, да, все. Так, Нечто и не дае. Макс Корж. Я ведаю, что ты зрабіў мінулым летом. Ольга Бондарева. Нехай серіал будзе «Латинские страсти». Окей. Рыгор Заронок. «Чалавечая многоножка». Вадим Прокопьев. «Астатні самурай». Ваня Усович. «Блудливая Калифорния». Александр Лукашенко. Ну, тут лёгка, або «Крепкий орешек», класіка, або «Лжец». Коля Лукашенко. Фільм з Джимом Керрі зараз «Шоу Трумана». Цікаво. Святлана Алексеевич. Штосьці бедны і нешчасны, нехай будзе. Вось астатні фільм про самопазнанне і разумець. Poor Things, да? Угу. Адзін з твоіх жартаў, што самае бяспечнае месца Беларусі гэта Польша. Як ты да гэтага прыйшоў? Асэнсаванне? Так это правда. Ну, так а як? Ну, типу, што? Ну, типу, пасля 20-го года было зразумела, што Беларусь гэта, моўна, самая бяспечная краіна, таму гэта вельмі просты жарт. Гэта на паверхні ляжала. Окей, што ты в эміграцыі зразумеў пра беларусаў? Я зразумеў, што я, па-першае, сумую па Беларусі, па беларусам. Я зразумеў, што наколькі мы іншыя, у тым плане, што у іншыя там адрозніваемся ад расейцаў, там, ад украінцаў, бо вось гэты наратывы, што мы там брацкія народы, што мы падобныя, калісьці мне здавалася, што такі ёсць, але я зразумеў, што мы зусім іншыя людзі, што мы вельмі ветлівыя, што мы не наглыя, што мы такія, вось як кажуць коцікі. Гэта я сапраўды вучыў тут толькі ў эміграцыі. Бо калі ты жывеш у гэтым асяроддзі, для цябе здаецца, што гэта нармалёва. А калі ты выходзіш за таго кола, аказваецца, не, бываюць іншыя людзі. Бываюць людзі, якія ўмеюць там качаць свае правы, бываюць людзі, якія там могуць паслаць нахуй ні за што. Ну, типу, вось такая штука. Я не ведаю, это быў жарт, ці ты цытаваў кагосьці са знаёмых, што у вас, беларусаў, манера вымаўлення такая, быццам вы ўвесь час просіце прабачэння. Патлумач мне, што ты думаеш на гэты конт? Мне гэта сказалі мои знаёмыя з Украіны, што, тыпу, мы заўсёды неяк неўпэўнена размаўляем, няма адчування, што, што ты сцвярджаеш нешта, да. Мы такі, вось мы тут, неяк, калі ласачка, можа, мы тут пасядзім у Беларусі, дзед буяніць. З аднаго боку, гэта наш плюс, што мы умеем ветліва ставіцца да краіны, куды мы прыехалі, ставіцца да адзін аднаго, але занадта. Мы занадта выбачаемся. Мне калісьці жанчына, моя суседка полька, сказала, што пан забардза ўпшэймы. Вось у меня есть такая рэч, калі мне хтосьці дапамагае там падняцца, паляку я 100 разоў скажу: «Дзенькуе бардза, прыпрашам за клопотанікі, за што ты просіш прабачэння? Гэта нармалёва, не трэба, хопіць выбачацца, беларус, не трэба за ўсё выбачацца». Я першы раз даведаўся пра цябе, гэта не быў пан стендап. Гэта быў, там былі хлопцы з Украіны, быў хлопец, калі не памятаю, з Расіі нават быў хлопец, да, былі такія часы ў Варшаве. То бок ты выступаў на агульную эмігранцкую аўдыторыю. І я памятаю, што на той імпрэзе я зразумеў розніцу паміж для сябе беларускай залі і украінскай. Мне цікава. Беларуская заля это вот так вот. Вось, не дай бог, со мной будуць камунікаваць гэты комік, там, на мяне умоўна, там, это Сафіт, не хочется увагі. Украінская, гэта у кожнага ёсць гісторыя. То бок, я коміка пачуў праз 20 хвілін, таму што яны дзеліліся все сваімі гісторыямі. Якое у цябе разуменне украінскай, напрыклад, публікі, ці польскай публікі і беларускай? Мне здаецца, мой лепшы выступ, які ў мяне быў,
Это было ў Киеве да пачатку паўнамаштабнага ўторгнення. Я ездзіў на размешча коміка тады, і я быў на нейкім опен-майку. І я адчуў, наколькі яны адчынены людзі, то бок людзі топаюць, хлопаюць, свісцяць, там, выкрикиваюць. З аднаго боку гэта прикольна, а з другого боку гэта можа часам замінаць, калі хтось там перабраў алкаголю. Але такое 100% ёсць. Некаторыя, я ведаю, што комікі, калі прыязджалі ў Беларусь, называлі гэта гумарыстычнай Чачнёй. Бо вельмі цяжка выступаць на беларусаў. Вось, дарэчы, калі мы выступалі з гэтымі ребятамі, мы ездзілі выступаць у Беласток, і ў Беластоке былі выключна адныя беларусы. І яны казалі, гэта самы складаны выступ, бо беларусы там, боятся там громко посмеяться, ёсць такая штука, боятся хлопать. Мы пришли и такие, мы ветливые, мы слухаем. Жарт был добрый, мы у себе посмеялись. Там внутри, да? Внутри посмеялись, да, у украинцев есть такая штука. І калі кудысьці мне было такое, што калісьці прыязджаеш, і калі заля там большасць, напрыклад, украінцаў, мне беларусаў, то больш раз'ёбаў. Смех такі вельмі моцны, а калі беларусаў многа гэтага менш, але потым падыходзіць, кажуць, чалавек можа вось так прасядзець 15, весь твой выступ, а потом подойти и сказать, было вельмі моцно, было вельмі смешно, працягвай. Вось такая штука ёсць. Пра што гэта? Это працяг вось тых гісторый пра нейкія заціскі з усіх бакоў? Заціскі, колькі гадоў нам казалі, не высоўвайся, гэта наследак гэтага радзецкага Савецкага Саюзу, нашага васпітання. Колькі разоў нам казалі, не трэба выпендрывацца, не выпячвайся, не паказвай. То бок наследак вось гэтай всей савковасці, мне здаецца. Як ты для сябе знаходзіш нейкую гармонію ў гэтым, што вось тут ты сапраўды выпячваешся, хочаш не выпячвацца, а тут ты просто элементарна ветлівы. Дзе сярэдзіна нейкая? Я не умею гэтага рабіць. Я забардзаў пшэймы, як мне казалі. Вось я калі пачаў сябраваць, мне стала вельмі шмат знаёмых украінцаў, яны крыху мне навучылі гэтаму. Я пачынаю разумець, што вось тут я магу крыху быць і наглым. Гэта і ў Польшы, калі ты жывеш у Еўропе, я пачынаю разумець, што гэта маё права, я маю права на гэта. Таму магчыма, вось гэты досвед у эміграцыі, ён шмат каму дапаможа у гэтым плане. Распавядзі-ка, ласка, як вы з пасланамі сталі рабіць камедыю на беларускай мове? Вельмі проста. Мы разумелі, што гэта трэба рабіць, таму што няма беларускай камедыі, таму што пачалася вайна, і было ўжо разуменне, што трэба неяк самаідэнтыфікавацца і разумець, хто ты там. Ты расеец, ці беларус. Потым першыя здымкі, дарэчы, которые былі вельмі падштурхнуў да іх Слава і вельмі дапамог. Якую фразу ён сказаў? Он сказаў, што слухайце, давайте рабіць сваё, закалупалі, задзяўбалі, казаць, што ў нас няма нічога, і што мы там такія ж самыя расейцы, давайте зробім нешта свае. Ён даў грошы на першыя здымкі, ён вельмі дапамог, прамаваў, то бок гэта часткова гэта яго дапамога. Наколькі беларусы матываваны глядзець сваё? Можам па цифрам паглядзець. Это цифры варшаўскія ўсё ж такі. А ты не пра канцэрт, ты пра відэа, да? Пра відэа ў Ютубе. Можна казаць, што мы рабілі неякасны контент, і таму гэта не глядзелася. Але калі паглядзець, увесці стендап па-расейску, можа быць неякасны стендап, яго можа быць шмат, і там праглядаў значна больш. Патлумач мне генезіс гэтай праблемы. Вялікая канкурэнцыя з боку Расіі, таму што там шмат контента, які прасцей знайсці, шмат контента, у які укладзена шмат грошай. Гэта вялікая велізарная машына, з якой цяжка канкураваць. А ў умовах эміграцыі мы значна будзем прайграваць, таму што ў нас няма спонсораў, у нас няма грашэй, каб гэта разбіць. Мы амаль увесь свой контент рабілі за свае грошы.
То бок там мы 10% адкладалі. Ну, тыпу, канкурентны рынок, ну, тыпу, ты таксама глядзіш то, што табе падабаецца, і то, што ты хочаш глядзець. Таму нам трэба складана зрабіць у эміграцыі, але у нас шмат таленавітых беларусаў, і мы можам рабіць круты контент, калі будуць грошы, канкурентны рынок і вольныя думкі, калі можна будзе вольна размаўляць аб гэтым у Беларусі. Таму я, увогуле, не прымаюся, што там зараз мова праглядаў, ці там людзі не хочуць. Прыйдзе час, людзі будуць глядзець. Нельга культуру прымусіць глядзець. Зараз такі час, што заробіш? А ты верыш у тое, што з усімі мовамі, якія ты апісаў, і з тым, што робіцца выснова, можа зрабіцца выснова, што перамога ў сённяшніх абставінах яна немагчыма, маецца на ўвазе прарывацца са сваім у топ увагі нейкай, што калісьці прыйдзе ўвага да гэтай культуры? Я веру. Яшчэ адзін шлях ёсць. Рабіць па-расійску контент, стаць папулярным па-расійску і потом лагодна, мягка пераходзіць, пераабучаць людзей на беларускай мове. Магчыма, так. Мне падаецца, што все ж таки шлях не для ўсіх. Просто можна стаць комфортна працаваць выключна па-расейску і можа быць і так. Слухай, у тебя ж былі спробы уладкавацца там неяк у Расіі? Нейкі кастынг на ТНТ ты праходзіў? Та не, гэта не спробы, гэта... Это чтобы што? Вось, дзеля чаго? Таму што у Беларусі не было да адчынення клубу камедзі-холу, не было гарызантальнага развіцця. То бок былі опен-майкі, потым і платныя імпрэзы. Больш, там астатнія годы Макаёнка 9 з'явіўся, куды можна было патрапіць сцэнарыстам ці там выступіць, то есть зарабляць грошы. А іншага шляху развіцця для коміка не было. То бок, окей, ты суперкрута выступаеш на опен-майках. Некалькі разоў тебе паклікалі выступіць на платку. А далей што? Каб быць прафесійным комікам, ты павінен, як спартовец, кожны дзень нарошваць мускулы, кожны дзень выступаць і прагрэсаваць. Не было такой мажлівасці выступаць так часта ў Беларусі спачатку. І вельмі шмат таленавітых беларусаў з'ехала ў Расію, разумеючы, што няма іншага ці ўкраіну выйсця, каб стаць больш прафесійным, каб зарабляць гэтым грошы. Таму што немагчыма. Я працаваў у аптэке і там выступаў адзін раз на тыдзень, напрыклад, на мікрафоне. Я разумеў, што мне альбо сыходзіць з аптэкі, альбо немагчыма па-іншаму стаць прафесіяналам. Я разумеў, што я сысці з аптэкі не магу, бо куды. А я ездзіў просто, там была перадача такая, невялічкі трамплін для твоей кар'еры. Яна называлася «Адкрыты мікрафон» на ТНТ. То бок я ездзіў 1 ці 2 разы туды. Ты попал же ў нейкі трэшак, да? У сэнсе? Што кажа, што перад табой выступаў нейкі гарадскі шаленец. Ты прыязджаеш відавочна з нейкай своеасаблівасцю, якая цябе нібыта павінна вылучаць на агульным фоне. І у цябе ёсць чаго захадзіць. Але перад табой адбываецца какой-то трындзец. Да, там перад мною быў тып, які выступал голым, у яго было голае тэла, і вось толькі такая нітачка, як стрэмгі на печне. І потым я выйшаў пасля яго, і гэта было складана, бо ён так папсаваў крыху настрой і людзям, там нейкую брэдоту зарабіў. Ён прапанаваў вядоўцу скрынічку такую взяў, да? Так. Нібыта, вось, калі прапанову робіш... Ты лепш памятаеш, чым я. Мне распавялі. І ён ее адкрыў і прапанаваў вядоўцы выкарыстаны гандон. Так. То бок, поспех пасля такога ён быў... Да не, можна было. Можна было б і добра выступіць, просто гэта быў пачатак майго шляху. Я не памятаю, я паехаў, я паверыў у сябе, думаю, пасля, здаецца, месяцу, як я займаўся камедыяй. І відавочна, што гэтага недастаткова, каб патрапіць на вялікае шоу, таму гэта я проста паверыў у сябе. Ты казаў про тое, што у нас есть нейкія такі, па-руску кажучы, общие места, чіт-код наконт таго, што жартуй про Лукашенко. Но тым не менш, мне падаецца, што до 2020 года ў Беларусі не развіваўся
окей, можна сказати, що агулам гумор не развиваўся, што не развіваўся палітычны гумар. Як ты лічыш, чаму? Я могу отказать за себе, бо Для я не гэтага могу ты сказать тут- для за астатніх комікаў. Для гэтага ты Бо я тут кажу, што тыпу мне гэта было не блізка, мяне гэта не турбавала. Тыпу, у меня былі нейкія рэчы, нейкія спробы жартаваць на гэту тэму, але я толькі ў 20-м годзе, шчыра кажучы, пачаў нармалёва глядзець на свет. Бо я, мяне не турбавала палітыка, мяне, я быў класічным хатаскрайнікам. І таму, як я буду жартаваць на тэмы, у якіх я не разбіраюсь. Вось жонка, так мог пражартаваць. Вось там аптэка, там нешта такія тэмы лёгкія, простыя. Былі комікі, якія жартавалі, і тады я не памятаю, што у меня не было вялікіх праблем з гэтым. Просто, галоўнае, каб чалавека гэта турбавала, і ён хацеў пра гэта распавядаць. Таму неяк так. Як па-твоему, чаму у дзяржавы не атрымліваецца гумар? Нашай беларускай? Да. У прапаганды не вельмі атрымліваецца яе. Бо яны робяць гэта ненатуральна. Гэта жаданне нацягнуць і прымусіць глядзець. Людзі не тупыя, яны глядзяць, яны выкупаюць, калі іх хацяць падмануць. Там гэта пластыкавая, бутафорская, неактуальнае, магчыма. Жарты гэта заўсёды штосьці вострае, жартуюць, звычайна жартуюць аб чымсьці негатыўным. Як можна жартаваць аб пазітыўным і хваліць Лукашэнку ці яшчэ штосьці. Жартаваць, якія мы хорошыя прапагандісты. Таленавітых людзей, як пабудавана сістэма. Усіх таленавітых людзей выціскаюць, застаюцца толькі вось гэтыя балванчыкі, якія так, мы зробім. Таму... Окей, давай з іншага боку. Чаму рэжым баіцца якаснага гумару? І ці баіцца? На мой погляд, гэта памылка іх, што яны баяцца гэтага. Калі б яны заставілі і дазвалялі над сабой смеяцца, мне здаецца, што был бы са стороны выглядало бы так, што не так дрэнна мы жывем, што вось, глядзіце, ёсць свабода слова, людзі жартуюць, не пасадзілі чалавека. Ты сабе уяўляеш? Гумар гэта не дазваляць, бо баяцца. Баяцца ўплыву, бо гумар гэта вельмі моцная зброя. Ты уяўляеш сабе Александра Григорьевича Лукашенка, які глядзіць, як Слава Камісаренка яго паказвае, Чыкчырыка паказвае, і ён такі, ой, як кайфова. Я просто не умею так паказваць, як Слава. Я таксама. Парадзіраваць. Слава гэта вельмі добра робіць. Я не уяўляю, бо калі дыктатар дазваляе над сабой смеяцца, хутчэй за ўсё, гэта ўжо слабы дыктатар. Таму у гэтым сэнсе не уяўляю. А калі ў нармалёвых умовах, то чаму не? Калі б у нас была нейкая нармалёвая краіна, нармалёвая, ставіліся бы да гумара, да свабоды слова, дэмакратіі, то чаму не? Я паглядзеў бы, як прасмажку прэзідэнта, напрыклад. У Амерыкі робіць, гэта кайфова. А ў нас не уяўляю. Якую песню ты напіваеш апошнім часам? Моя душа такая нежная, штосьці украінскі трэк Лілу 45, мне здаецца. Апошні жарт, ад якога цябе разарвало? Вось, дарэчы, у Міністерстве правды у нас быў жарт Канавала, дзе мы рабілі пародыю на рэкламу БРСМ, дзе одна дзяўчынка пытала, а што калі Беларусь не можа прыехаць прагаласаваць у Беларусь? І Макс сказаў, да мне похуй. А если гражданин, находящийся за рубежом, не захочет приезжать на выборы? Да нам похую! Твой апошні жарт, ад якога разарвало залю? Прыходзьце на мой сольны канцэрт, пачуеце. Што ты даведаўся пра сябе за апошнія 3,5 гады? Што я рукажоп і нічога не ўмею рабіць рукамі. Мог бы ты забіць чалавека? Складанае цяжкае пытанне, але пасля 20-го году мне былі думкі, што я змагу гэта зрабіць. На шчасце, што мне... Напэўна так, чалавека не, а ворага, думаю, што да. Нехта з сусветнай масавай культуры, з кім бы ты хацеў схадзіць на каву? Гэта сэр Алекс Фергюсон. Сэр Алекс Фергюсон, я хацеў бы схадзіць на каву. Так, я думаю, што трэнер Манчестер Юнайтед. Што б ты ў яго запытаў?
Нахера ты ушел? Дайте жуйку пожевать. Чему продали Роналду? На что вы продали Роналду? Прикольно. Нехта з беларускай масавай культуры, з кім бы ты сходил на каву? Акрамя Славы Я Комиссаренко. б сходил бы на каву, калі б у меня была машина времени да у той часы, калі Лукашенко выдвигаўся, балатаваў, дал бы ему книжку по демократии, не ведаю. Ці з Глебом бы сустрэўся і казаў бы ему не пераходзь Калівацка ў Барсу, Калівацка заставайся в Арсенале. Ты можаш выбраць одну суперздольнасць. Што гэта магло бы быць? Я б хацеў бы лікаваць людзей, маленькіх дзетак, каб яны ніколі не хварэлі. Што сказаць іншапланетнікам, чтобы яны забралі з сабой Лукашенку? Сказаць, што ён гэта прыслаў гэтую лухту пра Савецкі Саюз і космас, забірайце яго, ён ва ўсім вінны. Самая тупая традыцыя з чалавецтва, якую трэба скасаваць. Вайна. Тэма, на якую ты б не стаў жартаваць? На якую мне ўсё адно і не адклікаецца. Няма пачуццяў эмоцый на якую тэму. Калі ты жывёла, дык якая? Жонка кажа, што чарапашка. Моя ассоциация с СМА – это Минское метро и объявление «давайте соберем девочке какую-то огромную сумму денег». Насколько она правильная? 100% правильно, я думаю. Правильно с негативной точки зрения, потому что как бы в нормальных странах так не должно быть. Потому что в целом для государства $1 миллион – это не огромные деньги. Ну, типа, но ты попадаешь в точку. То есть ассоциация правильно. Объясни, пожалуйста, как человек, который, к сожалению, в теме, почему препарат для лечения СМА настолько дорогой? Ну, смотри, я не врач, не я фармацевт бывший, поэтому с этой точки зрения есть такая штука. Чем больше людей лечится, соответственно, тем больше денег зарабатывает представитель, который сделал это лекарство, и тем меньше он затратил на период, когда он испытывал лекарства, период, когда он опробовал на других людях. То есть это довольно редкое заболевание. То есть я не могу назвать точные цифры, но в мире что-то около... В Беларуси может быть меньше, чем 800. В мире там около, может, 100 тысяч или меньше людей. Поэтому оно довольно дорогое, потому что не так много людей оно необходимо, и поэтому типа много денег на исследования потрачено. Поэтому, скорее всего, в этом проблема. Ну, то есть смысл такой, что, условно говоря, ибупрофен пьем мы все, да. Весь мир пьет ибупрофен, а там спинраза условная, она нужна там маленькому количеству людей. Количеству людей, да. Цифра 1 миллион, это какое-то перебольшивание или действительно она там фигурирует? Ну, про какой-то препарат говоришь, потому что есть спинраза, которым мне колют. Это другие суммы. На рынке он стоит $125 тысяч одна доза. То есть... Это что? А что такое доза? Можешь пояснить? Ну, это укол, который делается однократно. Мне за год необходимо сделать таких 6 доз в позвоночник. Укол – это доза одного препарата, то есть, который колется за раз. Ну, просто ничего специфического нету, да? То есть это не фильм «Скала» с Николасом Кейджем, где там все вот это так достаточно... Я думал, кстати, что это примерно так и... То, что это же огромные деньги. Я думал, что будет какой-то... Приходят охранники в очках, достают, какой-то пар идет, дым. Просто какая-то польская пеленгярка, обычная медсестра, которая пришла, такая коробочку показала, говорит, вот, препарат твой. Говорит, хочешь сфоткаться? Я говорю, да, конечно. Я даже сфоткался с ним. 6 доз за год. Польша на меня потратит, прикинь, $750 тысяч. $750 тысяч. Это рыночная цена. Я не знаю, сколько стоит в закупке. Возможно, государство получает какие-то скидки, но на рыночная цена одной дозы $125 тысяч. Единственное, что колется, ты говоришь, ничего особенного, не совсем он колется в позвоночник. То бишь межпозвонки. Нащупывается, колется где-то между позвонками в спинной мозг, грубо говоря. Зараз покажу место, куда колють укол. Насколько это болючее предприятие? Это неприятно после укола. То есть сам укол, когда он там прокалывают, там проходит через спинной мозг, это немножко неприятно, но терпимо. Похоже на как обычный укол. А вот именно последствия этого укола... Вот последний раз, это уже у меня была 4-я доза, последний раз я лежал дома неделю. Я просто неделю не мог поднять голову, неделю не мог есть нормально, неделю... Ну, то есть это похоже что-то на ЧМТ. То бишь у тебя кружится голова, тебя тошнит. Вот такое не очень приятное состояние. То есть каждый раз, когда я какое-то вертикальное положение принимал, я не мог больше, наверное, 5 минут находиться в этом положении. Меня либо тошнило, либо
так болела голова, что я просто, типа, ну, мог потерять сознание, упасть там. Ага. Давай это from the very beginning. У тебя, насколько я понимаю, что в зависимости от количества пораженных клеток в организме, да, которые синтезируют белок, который должен за мышцы отвечать, оно может в разной степени выражаться и в разном возрасте. У тебя это уже как это, подростковый возраст, тинейджерство, правильно? Ну, типа, есть 3 типа заболевания этого. 1, 2, 3. Мне сказали, что 4. Или даже 4. Ну, окей, там самое главное, что первое, это когда маленькие дети, они там 95% случаев, по-моему, даже не доживают до 4 лет, к сожалению, если ничего не предпринимать. Второе, это когда начинается от 3 до 15 месяцев, по-моему, а потом уже идет до 19 лет и где-то в подростковом возрасте. У меня началось прогрессировать заболевание примерно в 13, если не ошибаюсь. То есть я правильно понимаю, что тебя первое время лечили витаминами? Ну, как у нас в Беларуси уголь, витамины группы В в жопу. Ну, типа, а раньше и не было никаких препаратов. То есть это довольно новая штука. По-моему, до 18 или до 19 года в Польше тоже не лечили. То есть это современный препарат, которого раньше не было. Люди не знали, как лечить. То есть каждый раз, когда я приходил к врачу, врач говорил: а где ваша палка? Такая, типа, а вы сами ходите? Еще просто из-за того, что специалистов, которые понимают, и что это за заболевание, тоже на самом деле не так много. То есть, когда они слышат СМА, они такие: о, это что-то типа... обычно люди в моем состоянии, к моему возрасту уже не обслуживают себя. Они ездят типа либо в инвалидной коляске, либо там не могут поднять руку, сидеть, стоять. А вот именно 3-й тип, как у меня... он более медленно прогрессирует, и у каждого по-разному. Возможно, у некоторых людей это может быть хуже состояние, хуже быть. У меня в целом, как пишут врачи, это человек может прожить даже, как обычный, грубо говоря, человек. Что, очень просто объясни, что с тобой произойдет, если тебя не лечить? Превращусь в овоща, наверное. Если не лечить. Если не лечить, короткий пример, понятный визуально. Примерно буду выглядеть как Стивен Хокинг. Но у него другое заболевание. Но это чтобы визуально было людям понятно. Это другое заболевание, но похоже, что если не лечить, я буду лежать на аппарате искусственной вентиляции легких, не в силах там не поднять глаз, не разговаривать, потому что в языке тоже мышцы, не поднять веко, потому что в веке тоже есть мышцы, дышать не смогу, потому что в легких тоже есть мышцы. Угу. У Хокинга был боковой амиотрофический склероз. Другой немножко. Это другое, да? Да. Смотри, по степеням, насколько я понимаю, что их 4 есть в СМА, да? У тебя в Беларуси была какая? Тебе признали 3-ю или 4-ю? 3-ю. Смотри, мне пояснили, что первое, СМА-1, это не сидит и не стоит. Вот в маленьком возрасте, если не лечить, то да. Да. Они даже, СМА – это сидит, но не стоит. СМА-2 – это сидит, но не стоит. СМА-3 – это стоит, но не ходит. И СМА-4 ходит, но с функциональной поддержкой. То есть ты по этой классификации, ты четвертый случай. По диагнозу у меня 3-й случай. Я не знаю, я же говорю, что у меня довольно уникальный случай, потому что даже польские врачи удивлялись, что такие: о, ничего себе, они такие: у вас СМА. То есть чисто внешне, вот так, если посмотреть, я как будто бы нормальный человек такой. Поэтому, не знаю, возможно, это индивидуальная какая-то штука. Объясни мне, пожалуйста, что ты ощущаешь из-за того, что Беларусь, родная для тебя страна, как бы твоей проблемой не занялась, а Польша вписалась? С одной стороны, я думал, как бы обидно. Ты думаешь, что чужая страна платит за тебя деньги. Какого хрена? Я же белорус, а не поляк. С другой стороны, я думаю, прикольно, потому что, если в Беларуси, я бы 100% отрабатывал. Типа, прикинь, у нас 2 года отрабатывают платное обучение. Я бы в Беларуси они, если бы на меня потрачили такие огромные деньги, $750 тысяч, они бы сказали, типа, бесплатно, но зато едешь в Париж отрабатывать на всю жизнь, бля. Я не знаю, как бы... мы живем в таких условиях. Как бы я не удивлен. По ковиду было понятно, что на народ плевать, что это моя такая история. Я еще благо сам себе обслужил. У меня много примеров. У меня знакомый, который болеет рассеянным склерозом. Он уже лежит, наверное, 3 года в Могилеве. И никакой помощи нет. Поэтому что я чувствую? Чувствую, что так не должно быть.
Но если в Беларуси не соблюдаются простые, банальные вещи, как там свобода слова, там, ты не можешь чувствовать себя в безопасности, то о чем можно говорить? Они не будут думать о таких людях, потому что вот этот препарат, который колется, он же не дает 100% гарантии, что я выздоровею. Как минимум то, что мне колют спинразу, это говорит о том, что, как говорят врачи, что, скорее всего, замедлится действие болезни. То есть они зафиксируют себя в сегодняшнем состоянии? Ну, грубо говоря, да. Не факт, что я выздоровею. Ты прикинь, тратить такие огромные деньги на человека, который еще и здоровым не стоит, который не будет налоги платить там. Лучше на милицию потратим все. И как это технически все происходит, объясни мне. Они же долго не разрешали его ввозить или как? Какая там была ситуация? Для того, чтобы препарат попал в страну, его нужно зарегистрировать и пройти определенный контроль качества. И они это позиционируют якобы, что препарат не имеет эффекта, эффективности, и он не помогает. И поэтому его не регистрируют. Но вся правда в том, что они просто не хотят тратить такие огромные деньги. Вообще у нас в Конституции написано, что если в Беларуси нет лечения, нет лечения, то государство обязано, смешно говорить про нашу Конституцию, перетрахивали кольки разов, обязано оплачивать лечение в другой стране, но у нас этого нету, поэтому у нас, слава богу, что есть добрые, понимающие белорусы, которые собирают деньги для вот этих больных деток и отправляют. Так мало того, что они собирают эти деньги, а еще же проблема в том, чтобы, окей, вы не даете деньги, вы хотя бы разрешите таким людям это сделать в Беларуси. Не за счет государства, но вот эти люди с семьями, с маленькими детками, которым нужен постоянный уход, они уезжают за границу и лечатся там. Смотри, я тебе расскажу, что я узнал, пока готовился к этому, ко всему. Потому что я тебе говорю, что честно, у меня вот СМА, до того, как я стал готовиться до нашей с тобой встречи, это вот Минское метро и вот эти вот душещемящие объявления. Я знаю, что они разрешили ввозить его в Беларусь. Уже разрешили? В 2021 году. Но ситуация в том, что оно должно быть использовано под медицинским контролем. В результате этого оно используется в основном в РПЦ «Мать и дитя», и они на этом спекулируют. То есть они на БТ запустили несколько сюжетов про то, что, смотрите, лечится, какие мы молодцы. Но смысл в том, что люди потратили все свои бабки, то есть они ничего не вклались никак. И еще мне рассказали очень интересный кейс про то, что с 2014 года в Беларуси существовала группа волонтеров, людей, которые понимали, что это за заболевание, которые при этом вышли на диалог с производителями. И производитель предложил им прогрессивную систему скидки, которая предлагается и в других прогрессирующих краинах Европы. Смысл такой, что на момент 2014 года, например, 2014 у нас было примерно 120 семей, они с семьями исчисляют больных, 120 больных семей. Кто-то умер, кто-то уехал, к сожалению. Например, их 50. И система была такая. Мы даем вам первые 50 доз этим людям по полной плате. После мы даем вам со скидкой. Вы платите 30%. После вы получаете это бесплатно. А скидка на терапию у вас 75%. Государство сказало, что сори, но... Грошей нема. Не. Смысл в том, что что ты говорил, что эти люди все равно, они инвалиды, и они останутся инвалидами. То есть они как граждане нам бесполезны. Давайте мне в кунсткамеру запихнем, я не знаю. Они нам бесполезны. Мы лучше, они сказали тем людям, мы лучше отреставрируем какую-то больничку. И человек, с которым я разговаривал, сказал, что эта больничка до этого времени стоит непочиненная. Вот я тебе этот большой объем информации, который я тебе ретранслировал. Что ты думаешь на этот счет? Это смешно. В каком мы веке живем? Давайте тогда, как в древней Спарте, будем людей с инвалидностью скидываться с скалы. Давайте меня тогда повесим, я не знаю, само построение вопроса, по-моему, звучит смешно. Я не знаю, что ответить на это. Это очень по-белорусски. Да. Я говорю, что, чего удивляться? Давайте, на милицию, на МОН туда потратим деньги. Государство... И в этом есть функция государства, чтобы помогать. Для чего тогда государство? Чтобы что, только деньги собирать с людей, налоги платить? Раз вы называете государством, вы должны, будьте добры, помогайте тогда.
У меня, кстати, была история с этим, то, что ты расскажешь про РНПЦ. Я был, не помню, как зовут врача, какой-то профессор, и как у нас работало. Мы планировали с моей женой беременность, и для того, чтобы планировать беременность, нужно там сделать определенный генетический анализ для того, чтобы понимать, будет такой же ген там у ребенка и будет ли такое заболевание у ребенка. И, соответственно, или как-то, чтобы помочь мне, нужно тоже сдать на ген SMN1, этот анализ. Я пришел в РНПЦ, и мне доктор назначил определенный анализ, платный. Она говорит, либо ждите там, сколько, 6-7 месяцев, бесплатно сделать это можно, либо есть платный анализ, какая-то клиника в Москве, которая это сделает. В Беларуси отправляете анализы, и они это сделают. И стоило это на тот момент 1300 рублей, что-то типа такого. Нехило. Да. Мы сделали этот анализ, и оказалось, что там нет самого главного гена, вот этот SMN1. То есть это бессмысленно потраченные деньги. И потом мы, когда были с женой у гинеколога в платном центре, оказалось, врач подрабатывает мать и дитя. Он говорит, так а что вы не пришли в мать и дитя, это можно сделать бесплатно. И мне бесплатно, она выписала направление, мне бесплатно сделали анализ на вот этот ген в этом мать и дитя. У тебя був цікавий жарт наконт моваў да мотора. Можешь его в моторе сказать? Ты, калі пытаў, на якой мове будзем записывать, я табе адказаў, што в залежнасці ад таго, якія каментары ты хочаш. Калі ты хочаш, каб былі каментары «фу, що за трасянка, опять будет табе, то на беларускай. Калі хочаш, щоб пісалі «чаму не на мове», то на расійскай. Мне здаецца, ўсё адно напішаш, што хуйня. Таму... Ну добре. Слухай, мы, в принципе, карыстаем і одну, і другую мову, тому ми забезпечили себе всі коментарі. Скажи, будь ласка, наколькі ты травмаваны беларускай правінцыі? Хотя, я не ведаю, слігорскі вельмі радыкальна ўспрымаюць слово правінцыя ў дачыненні да сябе. Для мяне гэта невялічкі горад, а для кагосьці, можа, там, з якогасьці ГП, гэта будзе здавацца, нармалёвы горад. Траўмавала ў тым сэнсе, што я жыў, наш двор называўся Мусарка, то бок тут гуртажытак, і паміж імі была сталоўка. Интернат, да? Так, для шматгадовых... Общага па-руску, да? Общага, да. І, я жыў у вельмі маскулінным такім асяроддзю, і мне, час ад часу сорамна за тое, што я рабіў. Тады мне здавалося гэта нармалёвым, бо там кіравала правіла, хто мацней, той правы. Вы грэлі зону, да? Было такое, што прыходзілі там нейкія мужыкі, грэлі зону, я вараваў сала, у маці шматкамі сала прыносіў. Былі моманты, калі я над кімсьці мог здзекавацца, там неяк жартаваць, бо гэта тады, калі ты росцеш... Это норм, да? Гэта норм, хаця я разумею зараз, што гэта не норм. Мне збівалі за тое, што гэта была неяк як мафія, што калі ты сыходзіш ад гэтай кампашкі, то тебе лічылі... Я навучаўся ў школе, побольш трэцяя школа у нас была клас, і ён лічыўся клас батанікамі, нібы. Былі нармалёвыя спартовыя хлопцы, разумовыя, але для гэтага асяроддзя гэта было батанікі і там зубрылы. Таму мне нармалёва так білі за тое, што я там не ходзіў там з імі, за тое, што я хацеў сысці. Я, з аднаго боку, гэта мне крыху траўмавала уже по-польску, да, а з другога боку я разумею, што гэта пэўная прывіўка ад наркотыкаў, пэўная прывіўка. Ты сказал, што цябе СМА выратавала ад турмы, наркотыкаў і алкаголю. Я быў бы гэтым тыпу, якога бы прывозілі на вузку каля магазіну, я бы там зарабляў грошы, потым мы бы бухалі дзесьці пасля гэтага. Дзякуй Богу, што там я разумеў, што гэта не мой шлях, бо калі я яшчэ буду наркотыкі ўжываць, то хутка скончуся. Клей-момент, таблеткі Тарен, табрет з жоўтай гэтай аптэчкі, камбіспазм, сіроп Тусін. І ўсё гэта дало мне разуменне, што альбо я поеду там кудысьці па этапу, альбо мне трэба навучацца і рабіць штосьці са сваім жыццём.
Я, вось, я ненавижу вось гэтая маскуліннасць, вось гэтыя правы, вось гэтыя жарты пра геяў, я, для мяне гэта цалкам нармалёва. Мне, я нахаваўся, я хадзіў лысы ў спартоўках, слухаў шансон, бо, калі ты іншую, то тебе будуць нармалёва пиздзіць. Не ведаю, наколькі ты хочаш на гэта адказваць. Што был за жарт у себя пра бацьку? Что я рос без бацькі, у меня был не тата, а бацяня, потому что тата вучыць плаваць, а баця вучыць не бздзець. Увогуле, маці з бацькай разышлося з маім родным, калі мне было, здаецца, 3 годзікі. І я жыў потым, там розныя былі там маці нейкія мужчыны, потым зайчымам, і даволі жорсткае было воспитанне, але я нават змяніў прозвішча, гэта інсайт, ніхтосьці, напэўна, не ведае. Для твоих біографаў. Так, моя фамілія па бацьку роднаму Полавінка. А Калінкін гэта прозвішча айчыма, і гэта з-за таго, што ў мяне былі пэўныя праблемы, калі я становіўся дарослым і неяк асэнсоўваў, што у мяне нейкія праблемы, я пачаў, што я толькі не рабіў. Я хадзіў у царкву, маліўся, памятаю. Я памятаю сябе на каленях, калі я стаяў перад іконай і казаў: Господі, калі я зараз стану без дапамогі рук, я буду ўсё, што захочаш рабіць. Такія нейкія дзіцячыя траўмы былі. Потым я хадзіў да нейкіх знахарак, да гадалак хадзіў. Адна гадалка мне сказала, што у цябе прозвішча Полавінка, то бок жыццё напалавіну, трэба змяніць прозвішча. І гэта было з адных матываў, чаму я змяніў прозвішча. Я хадзіў да нейкай НЛП ці штосьці, даваў вялікія грошы за гэта нешта сумеснае з НЛП і лекаваннем кармічных хваробаў. Я аддаваў, вытрачваў грошы, калі працаваў, бо калі сучасная звычайная медыцына не дапамагае, ты чапляешся за любы шанец, і вось у мяне была такая штука. Слухай, гэта жарт, ці нехта сапраўды з твоих родных лічыць сябе Ісусам? Гэта жарт, які я распавядаў, але вось мой родны бацька, ён жыццём мне, канешне... Ты кажаш, што ты ніхто, што ты не цікавы, да? Мой родны бацька ў пэўны момант ляжаў у навінках некалькі разоў, і зараз ён лічыць сябе Ісусам Хрыстом. То бок ты сын Божий. Я ж сын Божий. Калі жонка павышае голас, ці што ці кажа: ты ведаеш, з кім размаўляеш? Я сын Бога, ты з кім размаўляеш? А вы з бацькам камунікуеце ці не? З ім складана камунікаваць, бо калі ён тэлефануе, то ён кажа: сын мой, зараз будзе канец света. Сур'ёзна? Апранайся цёпла. Я, нармалёва наконт гэтага размаўляю, бо, я ўжо звыкся, я яму дапамагаю, няма такого, што я здзекуюся над ім. Такая штука есть, што з ім немагчыма размаўляць нармалёва. У яго ёсць нейкія пробліскі, калі ён можа пра ежу паразмаўляць, ён не ўжывае алкаголю. А дзе яго даглядаюць? Там, на Вінках? Не, ён жыве ў сваёй кватэры асабістай. У навінках ён, калі вострая стадыя была, да? Калісьці ён сказаў, што калі мне зноў запроці навінкі, я здзейсню самагубства ці заб'ю сябе, бо там не лікуюць людзей, здзекуюцца ў тым сэнсе, што пічкаюць лекамі, якія проста зменююць твой псіхалагічны стан, і людзі проста... То бок ёсць карцінка, фасад, што нібыта норм, спакойна. Так, спакойна. Нікому не замінае, яго прыбілі, і вось. Слухай, ты ў выніку, наколькі я разумею, быў датычны да медычнай сістэмы Беларусі. Ты быў фармацэўтам, і скажы мне, каласка, што такое праца ў начной аптэцы? Весёлыя часы. Цяжка, таму што прыходзіць шмат людзей за шпрыцамі. У сленгу людзей, які ўжываюць наркотыкі, гэта называюць баяны. Можна мне, калі ласка, 2 баяны па 2. І так і кажуць. Яны ўжо разумеюць, што фармацэўты, гэта прафесійная дэфармацыя, што мы іх разумеем, яны прыходзяць, мне, калі ласка, 2 баяны, 2 па 5, 2 па 2 кубы. Я нават баяўся калісьці выходзіць з капелюша, заўсёды выходзіў з свае аптэкі ў серабрянкі, бо заўсёды мне крычалі: «О, Саня, дарова, як там? Сань, баяны ёсць?» Такая рэч была. Больш за ўсё злавала, калі
калі прыходзілі людзі ноччу пасля нейкай імпрэзы там за гематагенам, напрыклад, у 3 гадзіны ночы. Думаеш, ну ты нармалёвы? Ну, 3 гадзіны ночы за гематагенам. Лекавацца прыходзілі, ці што? Ну, здаецца, альбо людзі, якія ўжывалі наркотыкі, альбо проста пасля вечарыны паесці захацелася і такая штука. Тыпу, былі людзі, якім патрэбна дапамога, то бок там дзіцё захварэла, ці там траўма, ці штосьці здарылася, але часцей ноччу прыходзілі вось такія кліенты. Слухай, вось наколькі я разумею, што это класіка ваша фармацэўтычная, гэта тэсты на цяжарнасць. Так. Это сапраўды настолько неёмка, ну то бок ты з іншага боку, да, барыкадаў нібыта. Як ты на гэта глядзеў усё? Мне было яшчэ больш неёмка, бо я хлопец, і у нас ёсць нібы такое адчуванне, што гэта жаночая прафесія, і ў Беларусі гэта так падаецца, што тыпу у нас жаночая, гэта для жанчын. І было шмат разоў, калі хтосьці прыходзіў з парога, адразу крычаў: «Девушка, можно? Девушка, подойдите сюда!» Нешта такое. И неёмко... А тут как бы есть проблемы с подойти с девушкой, да? Так. Неёмка з-за таго, што я хлопец, і тыпу пытаць такія рэчы ў хлопца. І калі ты працуеш шмат часу ў адным месцы, калі я там дзесьці ў серебрянкі працаваў, то ўжо спачатку я яшчэ быў малады хлопец, спачатку трэба было даказаць, што ты нейкі прафесіянал у сваёй справе, а пасля гэтага да мяне прыходзілі і жанчыны, якія распавядалі розныя рэчы, бо для іх я ўжо быў не тыпу не мужчына там, а лекар, які можа дапамагці. Але неёмка так часта там маладыя там кабеты сароміліся набываць тэст на цяжарнасць. Хтосьці там з пракладкамі было цяжка, бо гэта рэч, якая таксама прадаецца ў аптэке, і прыходзілі такія: «Можна мне вось там 2 капелькі?» Мне прыйшлось вывучыць вось гэта ўсё драй, софт, то бок я за пракладкамі, калі мне жонка адсылае, я прафесійна, я тыпу. Адзінае жаль, што нельга ў магазине гэта выкарыстоўваць, тыпу, калі жанчына запытае, якія, ну, тыпу, я ж не магу падысці сказаць: «Ну, вось гэтае гаўно я вам не раю». Таму толькі ў аптэкі можна гэта веды выкарыстоўваць. Ага. Слухай, я чуў, што гэта таксама лічыцца класіка, але сам ніколі не бачыў у Мінску. Наконт от аптэка, і вакол яе бутэлечкі ад баярышніка. Это сапраўды? Так. Шмат такога было. Гэта нават валюта, якой час ад часу ты разлічваўся з гэтымі мужикамі, якія п'юць, таму што у нас ёсць такая жорсткая сістэма санстанцыі, напрыклад, бур'ян ці шмат снегу, яны адразу пачынаюць ездзіць і казаць: «А, у вас шмат снегу, штраф». Ну і заўсёды, калі пачынаўся нейкі там снег, бур'ян, мяцель, санстанцыя ездзіла, штрафавала ўсіх. Мне былі, ну, тыпу, я працаваў шмат гадоў за аптэкай, таму мне трэба было несці адказнасць за гэта, і у меня быў такі метад, калі я плаціў баярышнікам, мужикам, якія прыходзілі, казаў: «Так, вось снегапад, вось лапата, 8 баярышнікаў, мне павінна, чтоб сёння было каля аптэкі чыста». І вось яны там за баярышніка дапамагалі. Ну, тыпу, він-він. Карацей, такая штука. Вось твоё дачыненне ў выніку на розных узроўнях і на розных этапах твайго жыцця з беларускім маргінезам, да якіх высноваў цябе падштурхоўвае? Вельмі шмат людзей співаецца, вельмі шмат людзей жыве... Становіцца страшна за тое, што адбываецца ў Беларусі, ты разумееш, што гэта часткова віна палітыкі улады, у тым сенсе, што лепш кіраваць людзьмі тупымі, якія там жывуць, вядуць маргінальны вобраз жыцця. Больна глядзець на гэта, больна, як хлопец у 30 гадоў праходзіць па мяне па наркотыкі, колі іх у пах. Больна глядзець на маладых людзей, у якіх сінія насы пасля баярышніка, бо гэта, ну, такое пабочнае дзеянне. Разумееш, што ну, не туды мы ідзем. Самы смешны комікс твайго дзяцінства? Папай. Это хто? З мульціка такі. А, вось гэта з ручкамі? Окей. Што горшае? КВЗ ці Comedy Club? КВЗ. Чаму? Бо гэта такая тэма, дзе зарабляюць на юмарыстах, і
ну, комікі і юмарысты самі плацяць грошы для того, каб прабіцца ў гэты эфір. І гэта не камерческая штука. Калі беларускі гумар стане брэндам? Ён ужо бренд. Ты нават не уяўляеш, колькі беларускіх аўтараў піша серыялы, піша камедыю. Раней палова камеды-клаба пісала беларусаў. Просто нам не хапае вось гэтага гроша і вольнасцей. Чым беларускі гумар адрозніваецца ад іншых? Вельмі прапісаны. То бок у нас моцныя аўтары, мала комікаў, якія там працуюць у жанры альтэрнатыўнай камедыі. Мы такія вельмі стандартовыя. Выходзім з мікрафонам, такі вось ля-ля-ля-ля. Мы падрыхтаваліся, выйшлі, далі? Паслухайце. Вось, мне здаецца, гэтым мы адрозніваемся. А ў чым феномен паспяховасці беларускіх комікаў? У тым, што яны моцныя аўтары, якія вельмі крута прапісваюць кожны жарт. Умеюць прапісваць. Тэкставікі такія? Тэкставікі, так. Оксіміроны ў гумары беларусы. Твой топ беларускіх комікаў? Я думаў над гэтым пытаннем. Ну, тыпу, называць людзей, якія зараз у Беларусі, магчыма, гэта небяспечна для іх. Окей, давай... Называць, хто зараз у Расіі, ну, тыпу, для мяне мне не хочацца гэтага рабіць. Называць сяброў, я не ведаю, тыпу, сяброў неяк. Называць Славу, ну, Слава гэта безумоўна топ, але, ну, не пра гэта ўжо сорамна казаць, што, ну, таленавіты для мяне. Егор Анісімов вельмі таленавіты малады комік, які стрэльне, і, ну, мне падабаецца яго думкі. Ёсць комік у Беларусі, які мне вельмі падабаецца, Юра Кірдун, і для мяне гэта такі вось комік, які пачаў у Беларусі рабіць нешта падобнае на амерыканскі юмар, як Луі Сі-Кей. Невідавочныя беларускія комікі, якіх бы ты параіў паглядзець? Ёсць канал «Все сваі». Паглядзіце гэты канал, там шмат крутых нашых беларускіх комікаў, і там вельмі якасны контент. Зараз там не выпускаецца нічога, але там засталося шмат крутых відосаў. Твой топ сусветных комікаў, на якіх ты, магчыма, там раўняешся, ці хацеў бы быць падобным? Билл Бёр, Джерард Кармайкл і Пазл, запамятаў, як клічуць коміка... Короче, спешл пазл. Загугліце, вельмі круто спешл. Ці можа гумар маральна здаравіць грамадства? Адзін гумар не, а у комплексе там з пэўнымі працэсамі, якія будуць адбывацца ў краіне, я думаю, што 100%. Дэмакратызацыя, вольнасць там і гэтак далей. Самы смешны чалавек Беларусі, які не абавязкова прафесійна займаецца камедыяй? Для мяне Скараход вельмі смешны, ну, тыпу, сам па сабе, як тып. У каго з гумарам горш? У Лукашэнкі ці ў Пуціна? Калі мы кажам пра хто смешлівее, мне здаецца, 100% Лукашенка, бо ён такі вельмі мемны. Ты ж казаў, што калі б ён не быў Лукашэнкам, кайфовы чувак, да? Ну так. Такі смешны дзед, які ў цябе. Сольнікі ён бы выдаваў бы на раз-два, ён бы пісаў бы столькі матэрыялу, нават не памятаў бы, сколькі напісаў. За дзень сольнік бы пісаў. Самы смешны беларускі палітык? Мой айчым, які ляжыць на канапе. Як у беларускіх палітыкаў з абодвух бакоў, і дэмакратычнага, і праўладнага, з самаіроніяй? Ёсць над чым працаваць. У каго самыя вялікія праблемы з самаіроніяй? Калі казаць пра, ну, тыпу, пра Беларусь, пра ўладныя, ну, мне здаецца, там, ну, вядома, у каго, у Лукашэнкі. Калі казаць пра апазіцыю, мне здаецца, у Пазняка. Галоўны грэх беларускіх ябацік, які табе зайшоў? Беларуская жана, вось гэта трек, гэта для мяне просто нейкі крынж, які мяне разрывае. Окей, самы смешны беларускі прапагандыст? Гэта такое зло, што я нават не хачу нікога называць, бо з аднаго боку, калі мы кажам, што смешнае, мы нібы легалізуем іх нармалёвасць нейкую, так. Ты разгрываеш Славу Камісаренка. Наколькі гэта цяжкая праца? Не заўсёды. Я грэю ў Польшчы Славу, і будзе яшчэ тур у сакавіку. Я таксама буду заўсёды разыгрываць. Ты ездзіў Вільню, па Польшчы, наколькі я зразумеў? Ну, і яшчэ там кудысь ездзіў са Славай, але з-за таго, што мне складана з перамяшчэннем, з інфраструктурай, то, ну, мне вельмі, ну, складана вазіць, так бы мовіць. Я больш такі сидячы. Наколькі гэта складана,
Ну, даволі складана, скажем так. Бо людзі прыйшлі не на цябе. Людзі чакаюць. Калі ты выступаеш, гэта як дзед на дзень народзінаў, які пачынае казаць тосты, людзі думаюць, бля, ну калі ўжо ён заткне сваю... Ну, тыпу, ты выконваеш ролю такую, што людзі прыходзяць, сядаюць, прывыкаюць да атмасферы стендапа, звыкаюцца к жартам, прыходзяць, здымаюць курткі. Ну, і... Ну, типу, мне больш падабаецца тусіць потым у грымёркі, размаўляць са Славам, слухаць нейкія гісторыі, чым выступаць. Бо гэта не твой канцэрт, людзі прыйшлі на цябе, і гэта больш пра заробкі і больш пра нейкі вопыт з пункту гледзення выступаць на такую вялікую аўдыторыю. А якая спецыфіка, калі ты выступаеш не на зал, там 50 чалавекаў, а на зал 500 чалавекаў? Па-іншаму смех працуе, то бок у маленькіх залях камфартовей, таму што ёсць такі раздраўны смех, цэпная рэакцыя. То бок ты за секунду разумееш, спрацавала ці не спрацавала жарт. А там, калі велізарная зала, то можа быць так, што тут хтось засмяяўся, тут хтось не засмяяўся, а можа быць ваўной ісці смех. Спачатку спераду людзі смеюцца, бо так пабутавана гук. Потым даходзіць да верху. Пауз патрэбна больш рабіць, патрэбна вельмі уважліва падбіраць тэмы, бо калі ты выступаеш на разагрэве, трэба максімальна адбіраць тэмы, якія шырокія і будуць заходзіць усім. То бок, калі гэта Слава, яго канцэрт, ён можа жартаваць на тэмы, якія яму блізкія. У мяне быў вопыт, калі я жартаваў у Берліне, я спытаў Слава, я магу распавесці пра Смагу? Ён кажа так. І мы зразумелі, што гэта не працуе, бо гэта не мой канцэрт. Людзі такі, што? Ён там пра нейкую смерць, пра нейкія такія сур'ёзныя рэчы. Мы, тыпу, ты хто такі? Тыпу, мы не на цябе прыйшлі. Таму нейкія агульныя тэмы, якія падабаюцца ўсім. Слухай, то бок, это мой інсайт, які я ставіў, пакуль рыхтаваўся, пакуль мы з тобой размаўлялі да матора, што гэта не бусціць датычнасць да вялікай асобы ў якасці яго разагрэва. Гэта не аўтаматычны там твой нейкі выбух вядомасці і папулярнасці. Ну, тыпу, гэта папулярная Слава, не мая. Ну, тыпу, гэта бусіць у тым плане, што можа умоўна там з 800 чалавек камусьці ты, ну, камусьці будзе падымацца твой гумар, і потым ён пабачыць там рэкламку ці твой афіш, такі, о, я бачу гэтага чувака, пайду схожу на яго таксама. Але, ну, можа хтосьці там закліча на нейкую імпрэзу, на карпаратыў, а ў глобальным сэнсе мне больш даюць там нейкія рылсы свае відосы, бо трэба будаваць сваю аўдыторыю, а гэта аўдыторыя Славы не мая. Окей, а по фінансам это карысна выступаць перед Славай? Надо аддаць дадзеныя Славе. Бля, мы зараз оду восхвалення. Не, Слава сапраўды... Не, давай скажем, что как бы, окей, Слава 9 разоў адмовіў мне і никак не может добрацца до канала «Жыццё Маліна». Слава, запрашаю 10 раз. Але, ну, как бы, гэта выбітны беларускі комік, які ў крызісны момант как бы не забыл про тое, што ён беларус. Дарэчы, гэта мне вельмі здзівіла, што наколькі Слава беларус. Гэта, я ведаю, што Расія і Москва вось растварае людзей. Слава ніколі, ён заўсёды там такія тэмы пра Мінск, пра Чыжоўку, пра што ён заўсёды памятае пра беларусаў. Ну, я не думаў настолькі, што ён такі беларус. Я нават думаў, типу, што ну, ён не думае об этом, не. Ён, типу, ну, беларус да мозга касцей. Типу, гэта мне вельмі здзівіла. І ён паважае комікаў, ён ведае, што гэта такое, ён сам сабе пабудаваў, ён... Ведаеш, што некаторыя комікі на разагрэве не плацяць грошы, бо яны вось так... Мерзотнікі. Яны вось так гэта тлумачыць, што я знакаміты, гэта табе будзе плюс, цябе ўбачыць шмат людзёў. Ну, Слава па-іншаму, Слава заўсёды кажа, ну, праца коміка павінна аплачвацца, і ён, ну, тыпу, у гэтым плане, ну, да мяне я таксама, да мяне стаецца, калі мы прыязджаем нейкі тур, там, ці прыходзім, ну, амаль як да Славы, ну, няма такого, што, там, напрыклад, трэба пагладзіць кашулю, папраць кашулю Славе, і я кажу, у меня там таксама, і они такі, не, мы толькі Славе гэта зробім. Ну, тыпу, нет, мы адну ежу, напрыклад, едзім, якая ёсць, тыпу, ну,
вельмі прыемна з ім працаваць, таму што ты Ну, адчуваеш сябе дэмакратыя, да, роўнасць. Братэрства. Забудь гэта слова, калі ласка. Мы братія. Но вось ён будуе ўсё так, што ты адчуваеш сябе сапраўдным прафесіяналам, і ты думаеш, вау, ты такі, блин, ты думаеш, ні храна себе, ну, ты вельмі паважліва. Нема такого, што ён там кажа, тут шутку убери. Не, там ён кажа, типу, я можа параіць штосьці, сказаць, што, слухай, дабіць штосьці, параіць, а нема такого, што ты пытаеш, типа, там, аб чым жартаваць, да, як кайфова. Окей, канцэрты перад славай. Это самыя вялікія грошы, які ты зарабляў гумарам? За адзін канцэрт не. Карпаратыў. Мне было ўжо адзін карпаратыў. Это былі самыя вялікія грошы. Не самыя вялікія. Самыя вялікія грошы за адзін канцэрт, здаецца, за 2 канцэрты ў Вільні было. Бо там цэны ў еўра. Вельмі любім выступаць, калі цэны ў еўра, а не ў златоўках. Але цалкам за весь тур гэта самыя вялікія грошы, якія я зарабляў. Гэта не мільярды, как зараз будзе сказаць, слава. Я чуў, 150 евро вы атрымліваеце за канцэрт. Я не ведаю, наколькі гэта можна казаць. Гэта ты сказал, калі што я нічога не казаў. І яшчэ там ёсць пэўныя грошы сутачныя і суткавыя, і ты нічога не страчаеш, ну, то бок там ежа ёсць, гатэль ёсць, дзе пераначаваць ёсць, таму так. Я правильно разумею, што гэта как бы твоя мэта зараз, тое, на што ты працуеш і во што ты вкладваеш вельмі шмат сваіх высілкаў, стаць прафесійным комікам? Я хацеў бы, але ў умовах эміграцыі гэта так складана. Я думаю, нахуя мне гэта трэба? Я думаю, был бы я здоровы, я таксаваў бы дзесьці, папіроску папаліў бы, пашоў бы на нейкі склад, там працаваў бы, там... Я хацеў бы, я мару аб гэтым, бо я чую, што я на гэтым месцы, што я раблю тое, што мне падабаецца. Але ў эміграцыі гэта вельмі складана. Ну, то бок, калі ты выступаеш адзін раз на тыдзень, ці калі ты збіраеш 20 чалавек, там, даеш рэкламу, дзе толькі заўгодна, людзі не прыходзяць, думаеш, ну што мне трэба зрабіць? Ну, це ж былі сольнікі, наколькі я разумею. Ужо 3 сольніка было ўжо. І настолькі непаспяховыя, як ты пра іх жартуеш, правильно? То бок, гэта Вроцлав, Краков... Надзіўна так. У мяне атрымалася сабраць людзей, то бок у мяне ва Вроцлаве было каля 90 чалавек, у Кракове каля 60, у Познані 50, но там больш установа не змяшчала. Я не ведаю, чаму, як так сталася, як так атрымалася, але, ну, вось так. А патлумач мне, ласка, эканоміку. Ты сам за гэты канцэрт плоціш, да? То бок пляцоўцы, ці как? Ты выкладаеш нейкія свае пенёнзы? Ну, эканоміка звычайна такая. Ты плаціш за афішу, так. Ты робіш, калі сам, то нейкі таргет, ці набываеш рэкламу ў пабліках, потым гэта грошы на квіткі, каб даехаць, ці пераначаваць, ці не, хутчэй за ўсё не, бо гэта даволі дорага выходзіць. І сплачваеш яшчэ налог, падаткі ў Польшчы, ўсё астатняе тваё. І з улікам цэннікаў на квіткі на мяне, там і беларускіх комікаў, якія непапулярныя, 50-60 злотых, то выходзіць не так і шмат. Ты в нуль выходзіш, ці ты зарабляеш? Не, зарабляеш, але гэта не такія грошы, каб за іх можна было жыць, ці можна было нармалёва сябе адчуваць. Ну, вось, можам, я магу шчыра казаць, можна падлічыць, як гэта робіцца. Ну, у Познані я зарабіў, можа, ну, 50, 55, 25, там мінус падаткі, там, не памятаю, 1500, можа, нешта такое. Ва Вроцлаве больш бы там было больш людзей. Глядзі, то бок, інтымнае пытанне. То бок, ты зараз на што жывеш? І ці там ты спрабуеш уладкавацца на нейкую звычайную, так бы мовіць, працу, каб за штосьці жыць? Гэта такое складана, за што я жыву. Пытанне. Глядзі, ёсць слава, ёсць перыядычна сольнікі, ёсць, наколькі я разумею, чесныя людзі. Ты пісаў сцэнарку для іх? Ну, і я там ведоўца, так. Да, вы робіце праект з Максом Канавалам «Міністэрства праўды». Так. Это асноўныя твои проекты, да?
Так. Угу. Ну, то бок, калі я толькі прыехаў, мы з жонкай мы разумелі, што я не магу працаваць дзесьці на фізічнай працы. І калі ты эмігруеш без ведаў языка, ты нікуды не пойдзеш. Або таксоўка, або склад, або яшчэ штосьці. Мою жонку звольнілі з працы там, пасля пэўных сабыцій. Я працаваў там, зарабляў грошы, там, як мага больш. Была нейкая падушка, мы прыехалі. Што я толькі не рабіў? Тут? Сядзеў у чарзе за грошы, там, мы прыбіраліся. Вось для заробка давай. Што яны там робяць, гэты комікі? З'ехаў, быў фармацэўт, там, а зараз прыехаў. Прыбіраўся ў хостэле разам з жонкай. Некія там скетчы пісаў для Хайтака, здаецца, калісьці было такое. Мне бывае вельмі цяжка. Бывае так, што я нават не ведаю, за што плаціць грошы за кватэру. То бок у мне бывае так, што я магу зарабіць за месяц умоўна, там, шчыра кажу, там 3000 еўра і там на іх нейкі час жыць. 3 месяцы жыць умоўна, да? Так, а магу нічога не зарабіць. Вось эканоміка. Жонка там пэўныя грошы зарабляе. Я лаўлю сябе на думкі, што мы здесь, калі надоўга, то я 100%, я зараз там намагаюся там, час ад часу хадзіць на польскія мікрафоны, што мне патрэбна пераходзіць на польскі, там, укладацца ў польскі стендап, таму што я хачу зарабляць грошы, не хачу думаць аб тым, як мне за кватэру заплаціць. Я хачу быць запатрабаваным, каб на мяне людзі хадзілі. Я ведаю, што у мяне шмат прыкладаў людзей, якія там займаюцца на польскай мове, і запрабаваны. Гэта велізарны рынок на 40 мільёнаў. Там ёсць грошы, ёсць спонсары, ёсць зацікаўленасць. І, на жаль, я думаю, што мне трэба таксама больш укладацца ў гэта, бо калі там заўтра не будзе там чесных людзей, ці заўтра я не зраблю сольны канцэрт, магчыма, я не ведаю, што ёсць. Магу дома ў цябе прыбраць, я за гэтыя гады навучыўся, ці... У тебя ёсць нейкія мары, звязаныя са здароўем? Мару насіць сваю жонку, жанчыну на руках. Што цябе матывуе? Прыклады поспехаў мяне матывуе крутыя людзі, мяне натхняе моя жонка. Жыццё маліна? Для мяне жыццё змагання. Ось, як адпавяду. Пашырка, ласка, гэтую думку. Ой, так плохо не хочется. Давай не будем. Кожны дзень, калі я ўстаю, думаю, як я гэта ўсё заебала, чаму мне так цяжка, чаму гэта адбылося са мной, чаму я пакутваю ад гэтага, чаму я павінны страдаць. Кожны дзень для мяне змагання, бо кожны дзень я не магу рабіць звычайныя рэчы, якія робяць астатнія людзі. Я вельмі баюся таго моманту, і я ўжо даўно думаў о тым, каб у мяне былі дзеці, але я... Зараз. Давай. І разумею, што, напрыклад, я не змагу трымаць сваё дзіцё на руках. Не змагу рабіць шмат рэчаў, якія могуць рабіць звычайныя людзі. Ты ведаеш, вось праз гэта я і задаваў табе пытанне, таму што гэта натхняе з улікам таго, колькі гемарою ёсць у тваім жыцці, і ўсё ж такі ты вельмі добра сябе несеш і вельмі кайфова. Таму я задаю тебе пытанне, я нікому не хацеў такого натхнення, нікому не хацеў бы такіх прыкладаў. Магчыма, але няхай натхняюць прыклады, там, не ведаю, Крыштыану Роналду, ці таго, хто стварыў Apple, ці таго, хто, не ведаю, выбітнага музыканта, ці пісьменніка, чым такія прыклады. Слухай, Крыштыану Роналду это вельмі добра, но это все-таки такі прадукт вельмі сусветны, а у нас мэта все ж таки, каб людзі пачыналі натхняцца нашымі людзьмі. І вось твой тейк про тое, што мы пазналі нікога, не, мы паклікалі сюды, запрасілі сюды асобу, і дзякуй вялікі, што ты на нас прыйшоў. Мне падаецца, што было круто. Дзякуй табе.
Вялікі дзякуй, што глядзелі гэта інтэрв'ю до конца. Ёсць вялікая просьба. У апісанні мы пакінулі спасылку на профіль Сашын у Інстаграме. Калі ласачка, падпішыцеся на яго. Таксама вялікая просьба падпісацца на нашы прадукты. Гэты канал, які называецца «Жыццё Маліна», і канал «Загляне сонца». Там мы распавядаем пра беларускую гісторыю. Слава Украіне, жыве Беларусь, разыходзімся.